Усім прывітанне, шаноўныя, гэта Белгеймінг. Першапачаткова я планаваў распавесці выключна пра адпаведную гульню, але па выніку вырашыў закрануць яе жанравыя асаблівасці. Таму гэта ў пэўным сэнсе эксперымент на канале. Справа ў тым, што нядаўна я вырашыў паглядзець, насколькі састарэла сёння Deus Ex Human Revolution. І на маё здзіўленне гульня ўсё яшчэ адчуваецца бадзёра, нават на фоне таго ж кіберпанку ці свайго сіквелу Mankind Divided. Усё ж такі распрацоўшчыкі Zaun Software зрабілі вельмі крутую аснову ў выглядзе самых першых Deus Ex, дзе ўпершыню абкаталі асноўныя механікі імерсіўнасці ў гульнях. Калі што, трымаю ў курсе, што маім любімым жанрам з'яўляецца sci-fi, паджанрам якога ёсць кіберпанк. Калі коратка, то ён базуецца на спалучэнні высокіх тэхналогій, такіх як штучны інтэлект ці кіберімпланты, і сацыяльных праблемаў, накшталт беднасці, антыутопіі ці ўвогуле разбуранню грамадства. Ва ўсіх нас ёсць доступ да Вікіпедыі, таму я не буду занадта душніць і паглыбляцца ў лічбы. Адзначу толькі, што гэта пайшло з мастацкай літаратуры 60-х. І за гэты час паджанр кіберпанку стаўся досыць папулярным. Думаю, што кожны хаця б чуў аб якім-небудзь творы, будь то літаратура, коміксы, кіно ці нават настолкі. Ну, вось вам некалькі прыкладаў. Суддзя Дрэд, Нейрамант, Ронін, Акіра, Прывіт у даспехах, магчыма, з больш свежага і вядомага Бягучы па лязе, Матрыца, Аліта, Відазменены карбон ці нават настольная гульня кіберпанк, на базе якой і рабілася ледзь не самая знакамітая сёння камп'ютарная гульня ў жанры. Відавочна спіс можна працягваць і працягваць, таму запрашаю падзяліцца сваім варыянтам пад відэа. А яшчэ тое, што можна пакінуць ніжэй пад гэтым відэа, гэта вашыя лайкі. Таксама буду кожнаму ўдзячны за падпіску. У дадзеным паджанры ёсць некалькі вызначальных правілаў альбо прыкмет, па якіх ён лёгка чытаецца ў творы. Напрыклад, наяўнасць штучнага пейзажу і агнёў горада, часцей за ўсё неонавых, канфлікты паміж штучным інтэлектам, хакерамі і мегакарпарацыямі, недалёкая будучыня, постіндустрыяльная антыутопія і некаторыя элементы з нуарных твораў. Асобым пытаннем з'яўляецца падыход да напісання персанажаў. Такім чынам, класікай у нейкім сэнсе з'яўляецца маргіналізаваны адзіночка, які жыве на мяжы грамадства антутапічнай будучыні, дзе штодзённае жыццё знаходзіцца пад уплывам хуткіх тэхналагічных змен, камп'ютарызавання інфармацыі і інвазійных мадыфікацый чалавеческага цела, інакш кажучы, імплантаў, ну альбо аўгментацый. І яшчэ раз, гэта толькі некалькі прыкметных рыс, што характэрна для жанру, а не шэраг норм ці правілаў, якія павінны ўжывацца ў тым ці іншым творы. Але калі мы кажам пра адпаведнасць твора гэтаму паджанру, то мы маем на ўвазе менавіта гэта. І калі вы сочыце за навінкамі гульнявой індустрыі, то вам на думку хутчэй за ўсё прыйдзе Кіберпанк 2077, што ў прынцыпе правільна і заканамерна. Сусвет там сапраўды прапрацаваны вельмі дэталёва і на досыць высокім узроўні, асабліва пасля апошніх апдэйтаў. Але сёння, як я казаў раней, я бы хацеў паведаміць аб іншай гульні, аб Deus Ex Human Revolution, якая выйшла яшчэ ў 2011 годзе. Але, дабраўшыся да яе зараз, я літаральна знайшоў брыльянт. Вядома, што насамрэч першыя гульні ў серыі Deus Ex, гэта былі Deus Ex і Deus Ex Invisible War, выйшлі яшчэ ў пачатку далёкіх нулявых. Гэта таксама сапраўды годныя гульні свайго часу, але сёння не пра гэта. Пасля Zaun Software распрацоўка серыі займаліся ў канадскай студыі Eidos Montreal. І адразу падкрэслю, што параўнанняў з вышэзгаданым кіберпанкам 2077 больш не будзе. Усё ж такі гэта абсалютна розныя гульні, якія аб'ядноўваюць толькі агульны паджанр. Як было азначана вышэй, базавая фішка, якая дасталася ў спадчыну Human Revolution, гэта так званы гульнявы жанр Immersive Sim. Калі прасцей, то геймплей гульні настолькі глыбокі, што дазваляе праходзіць такім шляхам, які вы абіраеце. Напрыклад, са стралянінай, па стэлсу, альбо як дасведчаны дыплемат, праз дыялогі. І ў прынцыпе, геймплей на працягу ўсяго часу існавання гульні развіваўся ў тым самым стылі, захоўвае сваю гібкасць праз усе часткі. І так, давайце паглядзім на сусвет Human Revolution. Дзеянні гульні разгортваюцца ў 2027 годзе. Калі на тэхналогіі яшчэ не дайшлі да пэўнага ўзроўню тэхналагічнага развіцця, таму імпланты, альбо як тут гэта завецца, аўгментацыі, выглядаюць досыць грубымі і крыху страшнымі. Збольшага
збольшага нагадваючы механічныя прылады. Ужывальнік падобных тэхналогій атрымлівае новыя магчымасці, недасяжныя для неагментаванай асобы, але разам з тым і становіцца залежным ад нейрапазіна, дарагога медпрэпарату, які зніжае верагоднасць адрыньвання целам імплантаў. З адпаведнымі агментацыямі жадаючы можа стаць сільней і разумней, а значнасці атрымаць у разы больш перавагаў і здолен эфектыўней прасунуцца ў грамадстве. Але відавочна далёка не ва ўсіх ёсць грошы на такія аперацыі, ну і плюс на той самы нейрапазін, што правакуе сацыяльнае напружванне. Тыя, хто не могуць дазволіць сабе палепшыць, ненавідзяць тых, хто такія магчымасці маюць, і такая ненавісць відавочна ўзаемная. Разам з тым адбываецца развіццё ў навуцы і медыцыне. Вучоныя хутка асвойваюць тонкасці чалавечага арганізма, вучацца яго мадыфікаваць, каб падоўжыць і палепшыць жыццё. Сусвету ў цэлым працята ідэямі трансгуманізму, што выдатна заўважна ў агульным стылі і каларыстыцы гульні. То ўяўляе сабой спалучэнне высокіх тэхналогій і эпохі адраджэння. У гэтым сэнсе чорна-залатая палітра гульні працуе сапраўды годна. Далей я бы хацеў крыху падрабязней закрануць завязку сюжэту. Таму відавочна тут будуць спойлеры, і хто плануе пазнаёміцца з праектам самастойна, раю прапусціць гэтую частку відэа. Можаце скарыстацца тайм-кодам. У якасці асноўнай дэкарацыі для гульні абраны Дэтройт. Галоўны герой Адам Дженсен, былы коп, з'яўляецца ахомнікам у адной з вядучых карпарацый вытворцаў агментацыі Sheriff Industries. Ягоная сяброўка Меган Рид, што працуе ў той жа фірме навукоўцам, распрацоўвае праект па пераадоленні адрыньвання імплантаў, што ў тэорыі можа зрабіць іх таннейшымі і больш дасяжнымі для большасці і скараціць незадаволенасць у соцыуме да іх. Як таго можна чакаць, нешта ідзе не так, і групоўка элітных наймітаў тыраны нападаюць на кампанію, зрываючы выступленне кіраўніка кампаніі ў кангрэсе. Такім чынам нам даюць зразумець, што нягледзячы на ўпловасць такіх карпорацый, яны ўсё яшчэ залежаць ад кіруючых органаў. У выніку нападу шэраг супрацоўнікаў, у тым ліку і Меган, лічацца загінулымі, а Адам атрымлівае цяжкія раненні і амаль гіне. Але па жанравай класіцы яго моцна агментуюць, і ў выніку чаго ён мае амаль поўнасцю кібернетызаванае цела. У тым ліку канцавіны, цела забароны тэхналогіі скура насарога, штучныя вочы і нават мазгавы чып, ну і іншае. Як не складана здагадацца, асноўнай задачай Адама, як кіраўніка абароннага ведомства кампаніі, з'яўляецца расследаванне таго нападу. Далейшы сюжэт збудаваны сапраўды цікава і апавядае пра канфлікты з удзелам карпорацый, праціўнікаў імплантавання чалавека і яшчэ адным досыць уплывовым аб'яднаннем. І ў цэлым уяўляе сабою добры дэтэктыў у духе таго ж бягучага па лязе. Разам з тым становіцца зразумела і тое, што кантроль над падобнымі карпорацыямі яшчэ не выпрацаваны, што дае ім пэўныя магчымасці для хуткага тэхналагічнага развіцця. Увогуле, як на мой погляд, гэтых фактаў ужо дастаткова, каб назваць гэты Deus Ex сапраўды годнай гульнёй жанру. Прынцып дызайну ўсяго, які можна характарызаваць як high-tech low-life, прасочваецца на працягу ўсяго праходжання. Напрыклад, каля гарадской канавы і завулкаў можа месціцца досыць рэзкі пераход на тэрыторыю чарговай высокатэхналагічнай карпорацыі. Ці, напрыклад, галінка дадатковых квестаў у шанхайскім бардэлі праводзіць Адама міма супрацоўніцы, што скардзіцца на імпланты, якіх прымушаюць ажыўляць дзеля працы. І часам, хаця і рэдка, але гульня паказвае сапраўды некамфортна для ўспрымання ўзаемадзеяння паміж тэхналогіямі і чалавеческага цела, што ў сваю чаргу спрабуе ставіць пад сумнеў рацыянальнасць настолькі хуткага тэхналагічнага развіцця. Справа яшчэ і ў тым, што гульня задае пытанне, якое чытаецца скрозь усю гісторыю. Гэта пытанне аб ступені чалавечнасці агментаванай асобы, альбо наколькі агментаваны чалавек застаецца чалавекам, маючы звышчалавечай здольнасці. Вядома, што гэтае наратыўнае пытанне не з'яўляецца нічым незвычайным для паджанру кіберпанк, але гульня робіць гэта выдатна. У галоўным героі добра адчуваецца невызначанасць у тым, ці з'яўляецца ён самім сабою. І на гэтым базуецца рознасць матывацый розных гульнявых фракцый, і свае стасункі больш-менш да фіналу можна выбудаваць з якой заўгодна. У гэтым і ёсць найглыбейшая гібкасць Deus Ex. Спачатку гульня знаёміць з светам праз апавяданні прадстаўніка ці прадстаўнікоў адной фракцыі, якой можа быць і адна карпорацыя, якая дакладна ўпэўніць гульца ў тым, што астатнія фракцыі гэта нешта дрэннае, і будучыня павінна быць толькі за ёй. Але калі пачынаеш паглыбляцца ў пытанні і
пазнаёміцца з іншымі фракцыямі, высвятляецца, што гэта не зусім так. І ўсе так ці інакш маюць сваю матывацыю, і вызначаць, дзе чорнае, а дзе белае ў пэўны момант становіцца немагчымым. І гэта сапраўды крута, я лічу. Згадна тэж можна значыць, што ў адрозненне ад некаторых іншых імерсіваў я не заўважыў, каб гульня прымушала да некага канкрэтнага стылю праходжання. Варыятыўнасць захоўваецца і ў гэтым сэнсе. Можна абыходзіць патэнцыйных ворагаў, душыць іх, альбо проста страляць па іх ходзіць з гранатамётаў. Здаецца, што гэта не будзе ўплываць на канцоўку, гуляючы толькі з вашымі асабістымі маральнымі межамі. Улічваючы, што той НГП, які зараз памяшаецца як вораг, праз хвіліну можа быць і хаўруснікам. Гэта нічога не дае, але проста цікавы факт. Гуляючы ў гульню невольна можна прыйсці да мыслі, што такая цікавая галінка сайенс-фікшн жанру як кіберпанк хутчэй за ўсё мае шанец стацца свайго роду іроніі да сучаснай рэчаіснасці, як некаторыя антыутапічныя творы. Аналогі, на мой погляд, напрошваюцца самі па сабе. Мы ўжо жывем у час, калі існуюць тэхналагічныя мегакарпорацыі, што маюць сур'ёзныя ўплывы па-за межамі сваіх уласных сцен. Некаторыя з іх ужо тэстуюць нейраімпланты, высокатэхналагічныя складаныя імпланты ўжо няхай не так шырока, як гэта паказана ў некаторых творах, але выкарыстоўваюцца ў медыцыне. Тэхналогіі так ці інакш усё больш пашыраюць магчымасці чалавека. Асобна можна ўзгадаць і развіццё штучнага інтэлекту, які ўжо можа рабіць, напрыклад, лічбавы контент ці нават пісаць код. То ўжо выклікае дыскусіі наконт таго, ці не будзе гэта выклікаць праблемы, звязаныя з магчымасцю замены чалавека на той самы штучны інтэлект. А ўзаемадзеянне яго з чалавекам значна павышае эфектыўнасць. І чым вам не канон кіберпанка? Неўзабаве тэмы фантазіі з кіберпанкавых гульняў і фільмаў усё больш будуць актуальнымі, што насамрэч цікава, але пакуль што гэта ўсё яшчэ фантазіі і мастацкія творы, што базуецца на гіпотэзах і тэорыях. Што тычыцца ж гульні Deus Ex, то відавочна такі праект я магу смела параіць усім аматарам жанру, асабліва тым, для каго шлях у сусвет кіберімплантаў і заняпаду грамадства пачаўся менавіта з кіберпанку 2077. Абавязкова завярніце увагу і на прыгоды Адама Дженсена. Таксама тайтл падыдзе і тым, каму проста падабаецца імерсіў Сімы і гібкі геймплей, які не сканцэнтраваны толькі на адной гульнявой механіцы. Але магу заўважыць, што складанасці могуць выклікаць толькі босы гульні, якія арыентаваны толькі выключна на сілавы сцэнар. Што ж, а на гэта ў мяне ўсё. Націскайце на кіберпадабайкі і падпісвайцеся на канал, калі яшчэ гэтага не зрабілі. Ну і ўсім да сустрэчы!